Пётр I нічога добрага ў Беларусь не прывез. Затое ўласнаручна забіў полацкіх манахаў-пакутнікаў, па яго загадзе альбо па выпадковасці, але па яго віне быў зарваны полацкі Сафійскі сабор і разбураныя амаль усе замкі па Прыдняпроўі. Ён вёў на тэрыторыі Беларусі так званую паўночную вайну і вёў яе метадам выпаленай зямлі. З-за такой тактыкі ў выніку загінула траціна насельніцтва Беларусі. Вось агульна прынята, што падчас другой сусветнай вайны у Беларусі загінуў кожны чацвёрты, чвэрць насельніцтва. А дзякуючы Пятру загінула траціна насельніцтва. Удумайцеся ў гэтую лічбу. І вы можаце ўявіць, каб, напрыклад, у Копысе было урочышча гітлеравец альбо ручай гітлераўскі. Праўда, немагчыма такое ўявіць. А затое Петроўскі вал у Копысе – гэта наша рэчаіснасць. Вось бы здзівіліся б жыхары Копысе пачатку 18 стагоддзя, калі б даведаліся, што іх нашчадкі называюць мясцовае замчышча ў гонар таго, хто знішчыў мясцовы замак. Чаму так? Да таму, што ўжо амаль 35 год мы жывем у незалежнай дзяржаве, а пры гэтым застаемся ў расейскай інфармацыйнай прасторы. Гэта для іх Пётр вялікі вождь, які і Новы год прынёс і бульбу і ўсё астатняе. А для нас ён забойца і разбуральнік.